4 книга цароў, раздзел 25. Асталася на 9 год яго царавання, у 10 месяцы, у 10 дзень месяца, што прыйшоў сам Навуходаносар, цар Бабілона, і ўсё войска яго супраць Єрусаліма, і абклаў яго, і збудаваў вакол яго валы. І горад быў у аблозе, і абнесены валамі аж да 11 года цара Седэцыі. У 4 месяцы 9 дня пачаўся голад у горадзе, і не было ўжо хлеба для народа. І быў прарыў у горадзе, і ноччу ўсе ваяры уцяклі і выйшлі з горада па дарозе брамы, што між мурамі каля царскага саду, калі халдэі былі вакол горада. Такім чынам, выйшлі яны дарогай у кірунку да Арабы. І войска халдэяў кінулася ў пагоню за царом, і дагналі яго на раўніне каля Ерыхона, і ўсё войска яго рассыпалася і пакінула яно яго. І схапілі цара, і прывялі да цара Бабілона ў Рэблу, які выдаў на яго прысуд. І забіў сыноў Седэцыі на яго вачах, і яму вырваў вочы, і закаваў яго ў медныя кайданы, і адвёў у Бабілон. У 5 месяцы, у 7 дзень месяца, а гэта быў 19 год Навуходаносара, цара Бабілонскага, увайшоў у Єрусалім Набузардан, кіраўнік целаахоўнікаў, паслугач цара Бабілона. І спаліў ён дом Господа, і палац цара, і ўсе дамы ў Єрусаліме, і кожны дом спаліў агнём. А войска халдэйскае, якое было разам з кіраўніком целаахоўнікаў, разбурыла муры вакол Єрусаліма. А рэшту народа, якая засталася ў горадзе, і ўцекачоў, якія перайшлі да цара Бабілона, а таксама простых людзей Набузардан, кіраўнік целаахоўнікаў, перасяліў. І з бедных людзей зямлі ён пакінуў толькі вінаградараў і земляробаў. І паламалі халдэі медныя слупы, якія былі ў святыні Господа, і падножжы, і меднае мора, якое было ў доме Господа, і забралі ўсю медзь у Бабілон. Таксама забралі катлы, і лапаткі, і нажы, і чары, і ўвесь медны посуд, якім карысталіся пры служэнні. Кіраўнік целаахоўнікаў забраў таксама курыльніцы для духмянасцей і келіхі, якія былі з найчысцейшага золата і срэбра. Медзь з 2 слупоў, аднаго мора і падножжу, якія Саламон зрабіў для святыні Господа, нельга было ўзважыць усе гэтыя рэчы. 18 локцяў меў у вышыню 1 слуп, і капітэль над ім была з медзі вышынёю 5 локцяў. І вакол на капітэлі была сетка і яблыкі граната. Усё з медзі. І другі слуп меў таксама падобнае ўпрыгожванне. Кіраўнік целаахоўнікаў узяў таксама Сараю, першасвятара, і яго намесніка Сафонію, а таксама 3 прыдзвернікаў. І з горада ўзяў ён аднаго еўнуха, які быў кіраўніком войска, і 5 чалавек з атачэння цара, якіх знайшоў у горадзе, і галоўнага пісара войска, які запісваў у войска народ зямлі, і 60 простых людзей, што былі ў горадзе. Узяў іх Набузардан, кіраўнік целаахоўнікаў, і завёў да цара Бабілона ў Рэблу. І цар Бабілона ударыў іх і забіў іх у Рэблі, у зямлі Эмат, і быў Юда выселены са сваёй зямлі. А над народам, што застаўся ў зямлі Юдэі, які пакінуў Навуходаносар, цар Бабілона, паставіў кіраўніком Гадалію, сына Ахікама, сына Сафана. Калі ўсе кіраўнікі войска і іх людзі даведаліся аб тым, што цар Бабілона прызначыў Гадалію кіраўніком, прыбылі да Гадаліі ў Міцпу. Прыйшлі Ізмаэль, сын Натаніі, і Йоханан, сын Карэя, і Сарая, сын Тагумета, з Нетофы, і Язанія, сын Маахатыта, яны і людзі іх. І пакляўся Гадалія ім і людзям іх, кажучы: «Не бойцеся служыць халдэям, жывіце на зямлі і служыце цару Бабілона, і добра будзе вам». Але сталася ў 7 месяц, што прыйшоў Ізмаэль, сын Натаніі, сына Элісамы, з царскага роду, і з ім 10 чалавек. І забілі яны Гадалію, які памёр, а таксама юдэяў і халдэяў, якія былі з ім у Міцпе. І ўстаў народ,
ад малога да вялікага, і кіраўнікі войска, і пайшлі ў Егіпет, бо баяліся халдэяў. Асталася ў 37 годзе па высяленні ў няволю Ёахіна, цара Юдэі, у 12 месяц, у 27 дзень месяца, Эвіл-Мерадах, цар Бабілона, у год, у які пачаў цараваць, вызваліў Ёахіна, цара Юдэі, з вязніцы. І ён гаварыў з ім ласкава і падняў яго пасад панад пасадамі цароў, якія былі з ім у Бабілоне. І зняў Ёахін шаты свае астрожныя і еў заўсёды хлеб перад царом ва ўсе дні жыцця свайго. Таксама той забяспечыў яму пастаянныя харчы, якія выдаваліся яму царом дзень у дзень ува ўсе дні жыцця яго.